Ось. Докранулася фея хросная чароўнай палачкай да гарбуза, і той пераўтварыўся ў раскошную карету. Ах, ці не цудоўна, Топа? Цудоўна. Хто ж з гэтым спрачаецца? Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Праўда, усё, што робіць фея, так прыгожа, бліскуча, лепш не бывае. У мяне так не атрымліваецца. Прывітанне, сябры. Мы з гледачамі ведаем, што ты не фея. А так хацела б хоць трошки ўмець чараваць. Ну, ты без чарадзейства, Яначка. Добра вучышся ў школе, прыгожа малюеш, танцуеш. Гэта ўсё так сабе. Ты вельмі строгая да сябе. Настаўніца цябе хваліць. Ці табе недастаткова? Я б магла рабіць усё лепш, каб была крыху чарадзейкай. Аднак Надзейка, колькі не прасіла яе, не жадае раскрываць таямніцу чарадзейства. Ну, відаць таму, што гэта сакрэтная інфармацыя. Ты без таго выдатніца. Вось і Надзейка мне тое кажа. Усё ў цябе добра атрымліваецца. У пакоі заўсёды парадак. Праўда. Вось у мяне бывае творчы беспарадак, а ў цябе усё ідэальна. Ну, не заўсёды. Аднак, уяві сабе, Топа, як бы я магла ўсё ўпрыгожыць, калі б у мяне была такая чароўная палачка, як у феі хроснай. Ну, напрыклад? Напрыклад. О, твою звычайную кашулю пераўтварыла б у фантастычны прыгажосці ўбор. У мяне ёсць такая. Я ў ёй выступаў на ранішніку і без чарадзейства. Ты не ўяўляеш, якую я б зрабіла. Ты можаш намаляваць сваю фантастычную кашулю, а швачка шые і зноў без чараўніцтва. Наўрад ці. Вось карету ніхто не зробіць. Малюй, не малюй. Тут без чароўнай палачкі ніяк не абысціся. А навошта табе карета, Яначка? Як навошта? Каб прыгожа катацца, як прынцэса. На кареце з конікамі толькі па парку можна катацца. І тое, калі дазволяць, бо там усе пешшу ходзяць. А на звычайнай шашы твая карета будзе перашкаджаць руху машын, бо тыя хутка едуць, а карета павольна. Ну і што? А тое, што на кареце з конікамі ў наш час хуткіх машын, аўтобусаў і метро нязручна катацца. Кареты ў казках і мультиках засталіся. Ты не разумееш, Топа. Я добра разумею, што без кареты ў 21 стагоддзі можна лёгка абысціся, як і без чарадзейства. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Топа і Яна. Вітаем, Цімыч. Добрый вечар. О, а чаму такія панурыя? Паспрачаліся? Нашай ідэальнай Яначцы для поўнага шчасця не хапае чарадзейства. Чарадзейства? Пагадзіся, Цімыч, калі б у нас была магчымасць чарадзейнічаць, усё вакол было б казачна прыгожым. Неверагоднае жыццё было, праўда? Яно у нас і так не сумнае. Тэхналогіі так хутка развіваюцца, і тое, што ўчора здавалася неверагодным, зараз магчыма. Вось і ты са мной не згодны, як і тут. Ну, Яначка, калі ты так жадаеш чараўніцтва, магу паказаць. Яно пад сілу кожнаму з вас. Сапраўднае чараўніцтва, Тимофей? Самае сапраўднае. Ніякага падману і ашуканства. Як цікава! Паказвай хутчэй! Так, для гэтага мне спатрэбяцца фарбы. О, калі ласка! О, я якраз скончыў маляваць. Так. О, няма зялёнай фарбы. О. Ну, зялёная, на жаль, скончылась.
А для чарівництва необхідна менавіта зелена фарба. А ми її зараз начаруємо. Як? А так, до жовтої фарби, ось, додаємо криху синій. Так. Крекс, пекс, фекс. І отрымливается зеленая. Фантастика, Тімич! Невероятно. Чародейство? Чародійство! А який ще колір можна начарувати? Любые. И фиолетовый можно. Без проблем. Так. До синей фарби. Ось так. Додаємо червоною. Так. Ой. Крекс, пекс, фекс. И отрымливается фиолетовый. Цуд. Просто цуд. Ти чарівник, Тімо, а ми не ведали. Такі цуди може робити кожен з вас, заупевнюю. Неужо і рожовий колір можна начарувати? На раз-два. Так. Ну? До білої фарби ось додаємо криху червоної. Так. Крекс, пекс, фекс. Отрымливается ружовий. О, які пригожі ружовий отримав. Неужо і оранжевий, і оливковий, і ширий, і м'ядовий, і малиновий кольори можна зробити з базових фарбів? Любий колір можна отримати, Яночка. Гэты прийом змішування фарбаў активно використовується у акварелі. Выходит, что можно отрымать самое невероятное оттенение. Ой, Діма, нам вельмі сподобалося чарувати нові кольори. Дякую тобі, що показав. С фарбами мы отчули себе чародеями. Який колір яще зробим? Люби, тільки вже завтра. Зараз час поздній. Домовились. Завтра будем чаровать с разными фарбами. А зараз давайте глядеть мультфільм. Давайте, уладковуйтеся зручней, сябри. Казка починається. А зараз, сябри, прийшов час рихтуватися до відпочинку. Мыем тварики, чистим зубки и бяжем ложечки на мягкие подушечки под теплые ковдрочки. Приємних снов! Добраніч, дівчинки і хлопчики. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.
сны.